Цяпер прыйшла буржуазія і запанавалі шумныя джазы, крыклівыя фокстроты, але, божа мой, хто ведае, якую музыку прынясе з сабой пролетарыят? Васіль Шашалевіч. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Другая рэч паспалітая і першыя саветы, джаз і акадэмізм. Застанемся на гэтым часава-прасторавым і жанравым раздарожжы. Як адзначае даследчык беларускага джазу Якаў Басін, свежы струмень у музычнае жыццё Беларусі унеслі былыя студэнты Варшаўскай кансерваторыі. Але пяцёрка студэнтаў з Варшавы, з якой мы падрабязна пазнаёміліся ў мінулых 4 выпусках, гэта далёка не ўсе культурніцкія навабранцы, каго тагачасная беларуская бюракратыя і прэса ахрысціла кампазітарамі заходніх абласцей. На далучанай да БССР тэрыторыі нават давялося ствараць асобны творчы саюз. Пра яго дакладных і магчымых чальцоў пойдзе гаворка ў серыі нумар 32 з перадгісторыі беларускага джазу. Пашукаем яго у творчасці новых жыхароў савецкай Беларусі з колісь польскімі пашпартамі. Увага, будзе шмат тэксту, як фактаў, гэтак і гипотезов. В расположение советских войск прибыли представители германского командования. Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей, границы обоюдных государственных интересов СССР и Германии. Чытаем у інфармацыі пра музычнае мастацтва ў заходняй Беларусі з архіву асобнага сектару ЦК КПББ, падрыхтаванай, відавочна, да першай гадавіны вераснёўскіх падзеяў. Шырока разгарнулі працу і кампазітары заходніх абласцей. Яны авалодваюць савецкай тэматыкай, ствараюць буйныя творы, пішуць, апрацоўваюць песні. Кампазітар Столаў за гэты год напісаў сімфанічную паэму на тэму з'яднання заходняй Беларусі з Савецкім Саюзам, святочную увертуру, ды скончыў зараз канцэрт для скрыпкі з аркестрай. Кампазітар Фрейдзон, малады кампазітар Ван Берг, напісаў струнны квартэт і некалькі рамансаў. Кампазітар Шырма салідную працу правёў па збіранні фальклору заходніх абласцей, у тым ліку і па зборы новых савецкіх песень. Цікавая праца, напісаная кампазітарамі Яблань, Клінкаўштейн, Арловым, Цэнтнершвер і маладым кампазітарам, студэнтам кансерваторыі Абельёвічам. Кракатук. Як вы маглі заўважыць, прозвішча Мечыслава Вайнберга згубіла і кароткае. Ды частка прозвішча ў дакуменце не скланяецца, хаця належыць мужчынам, пра што мы дазнаемся далей. То бок ужо маем россып прозвішчаў, у тым ліку нам знаёмых, але і гэта відавочна яшчэ не ўсе аўтары музыкі, якія знайшліся на заходнім абсягу рэспублікі. За раялем Майсей Самуілавіч. Leniwych, a gorących po kochaniu. Drużyny słowa położyła się zmuczycielom bliskiem rozstaniu. Twarzą zastygłą, że nie drgnie ci brew, welgach będzie szczekać poranka. Kochanek rozpalę twą krew, posłuchaj dla ciebie mój śpiew.
Саюз кампазітараў заходніх абласцей, мяркуючы па нататцы ў газеце «Вольная праца» за 29 лютага 1940 году, пачаў стварацца менавіта напрыканцы вісакоснай зімы. У Беластоцкім абласным аддзеле мастацтва адбыўся арганізацыйны сход кампазітараў, якія пражываюць у Беластоку. Выбрана аргбюро Саюзу кампазітараў заходніх абласцей БССР. Кракатук. Крыху раней, у тым жа лютым, ВП пералічыла наступных кампазітараў Беластоцкай абласной філармоніі, занятых стварэннем агітацыйных твораў да выбараў. Усе нам знаёмыя па дзвюх буйных джаз-аркестрах, арганізаваных на сутыку 39-40 гадоў. Надель, Бяльзацкі, Кагановіч і Петерсбургскі. Орган ЦК і Менскага абкаму КПББ, маю на ўвазе савецкую Беларусію, з тае ж нагоды дадаў у спіс беластоцкага кампазітара Пяцігорскага. Можна было падумаць, што маецца на ўвазе віяланчэліста Александр Пяцігорскі, які выступаў пад псеўданімам Стагорскі, брат амерыканскага чэлло віртуоза Грыгорыя. Але беларускі перыяд у біяграфіі Александра прыйшоўся на пасляваенны час, і ён, у адрозненне ад брата, быў выканаўцам і педагогам, але не аўтарам. Мы можам папоўніць пералік і іншымі персонамі з савецкага Беластоку, якія, пэўна, пазбеглі наўпрост прапагандысцкай працы. Гольд, Баруньскі, Шаевіч ды Беразоўскі падрабязна распавядалі пра гэтых спадароў у ранейшых серыях. Як мы ўжо ведаем, нейкі час у Беластоку па дарозе ў Менск спыняліся маладыя кампазітары Тырманд і Берлінсон, з піншчыны да беларускай сталіцы дабіраўся Вагнер. Ці ўваходзілі яны ў саюз кампазітараў заходніх абласцей, невядома. Таму засяродзімся праз джазавую оптыку на яшчэ не закранутых намі акадэмістах. Перадусім збярэм магчымыя звесткі пра аўтараў, пералічаных у тае самае гадавое справаздачы для кампартыі Беларусі. Натуральна, што шукаць джаз у кансерватыўных фальклорных апрацоўках Рыгора Шырмы не варта. Хаця мы яшчэ вернемся да гэтай асобы, калі будзем распавядаць пра міжваенную Вільню. Кракатук. Таварышу Фрейдзону прысвяціла асобную нататку газета «Літаратура і мастацтва». Высвятляецца, што кампазітар жыў у Дятлаве, на той час Баранавіцкай вобласці. У красавіку 40-го году ён прыехаў у Менск пазнаёміць калегаў са сваёй творчасцю. Далей цытую. Са сваёй операй «Мартин Иден» по Джеку Лондону паводле ўласнага лібрэта, з сімфоніяй і радам аркестровых і камерных твораў. У сучасны момант таварыш Фрейдзон мяркуе працаваць над сімфанічнай паэмай «Вызваленне заходняй Беларусі». Ужо ў кастрычніку таго ж году паэма была завершаная, а аўтара прынялі ў саюз савецкіх кампазітараў БССР, пра што ў сваю чаргу паведаміла савецкая Беларусія. Выданне ж удакладніла, што С.Г. Фрейдзон – кампазітар-самавучка, а працуе ў дзятлаўскай амбуляторыі. Мяркуючы па фотаздымку ў газеце, Фрейдзон меў дома раяль. Ці адбілася неяк у ягоных партытурах кабарэтовая культура міжваеннай Польшчы, ці саундтрэкі амерыканскага кіно у названыя оперы, застаецца толькі здагадвацца. Спявае Альберт Харрис, тэма з польскай кінастужкі «Пентро выжэй», «Паверхам вышэй».
seksepil, to wasza broń kobieca. Seksepil, to coś, co nas podnieca. Wdzięk, sztyl, szarm, szyk, pełna zdobywacie w nich. O, jeden znak, a już nie wiemy sami co i jak. Wzdychamy godzinami, och, ach, słychać wciąż po całych dniach. Jeden uśmiech, jedna minka, już każdy z nas. Najtwardszy głaz od razu grzecznie, serdecznie jest dla każdej z was. Słaba płeć, a jednak jest mocniejsza. Słaba płeć, a jednak najsilniejsza. Wdzięk, szyk, szarm, styl, wasza broń to seksepil. Хто ж такі кампазітар Арлоў, пералічаны ў чыноўніцкай перапісцы як адзін з кампазітараў заходніх абласцей. Скажам, быў такі Гжэгаш Арлоў, лірычны тэнар, скрыпач і педагог, чый вучань Уладыслаў Павелец увайшоў у збор біяграмаў «Хто ёсць кім у міжваенным джазе», складзеным Кшыштафам Карпінскім. Усяго прафесар Арлоў выхаваў у вышэйшай дзяржаўнай музычнай школе ды акадэміі музыкі ў Лодзі пад сотню артыстаў, перажыў вайну, але пра яго знаходжанне ў Беластоку дадзеных няма. Украінскі кампазітар Якаў Арлоў, здаецца, таксама ў горад не завітаваў. У беларускім струнным квартэце 30-х гадоў граў Міхал Арлоў. Вось як гучаў квартэт. Знаёмімся з незнаёмцамі далей і таксама праз здагадкі. Кампазітар Яблань з ініцыялам Г, акром дакладное інфармацыі, фігуруе на афішы дзяржаўнага польскага тэатру БССР як аўтар музыкі да спектаклю «Аптымістычная трагедыя» у пастаноўцы Александра Венгеркі. У якасці гіпотэзы, хто б гэта мог быць? У 1915 годзе ў Гданьску у музычнай і нямецкамоўнай сям'і з'явіўся на свет Гельмут Губертус Деглер, віяланчэліста, педагог і кампазітар, аўтар не толькі сімфоніяў і канцэртаў, але і танга ды слоу-фоксаў. Сцвярджаецца, што ён не пакідаў радзіму падчас вайны, а па яе заканчэнні афіцыйна змяніў імя, Згадаем падобны выпадак з Барлінсонам, і ўзяў сабе прозвішча бабулі, стаўшы Генрыкам Яблонскім. Вашай увазе адзін з ягоных эстрадных твораў. Незразумела, калі дзе нарадзіўся Юзеф Клінкаўштэйн, але сканаў дакладна ў Беластоку ў 40-м годзе. Праўдападобна, праз самагубства, як і, памятаеце, артыста тэатру мініятураў Зуся Кац. Слухайце серыю нумар 27. Вядома, што пан Юзеф атрымоўваў адукацыю ў Варшаўскім музычным інстытуце, засвоіў там габой, дыргентуру і кампазіцыю. Яшчэ перад першай сусветнай паспеў паслужыць капельмайстрам у 6-м палку данскіх казакоў у Варшаве. У міжваенным часе дырыгаваў ансамблямі ў мясцовых кінатэатрах. Па прыездзе ў Беласток у 39-м Юзеф Клінкаўштэйн трапіў у склад сімфанічнай аркестры і пэўна, што ў саюз кампазітараў заходніх абласцей БССР адначасова. Кrakatuк.
Таксама ў Беластоку, але на 3 гады пазней за Клінкаўштэйна загінуў і наступны кампазітар з працяглым прозвішчам Максіміліян Цэнтнершвер. У даведніках гэты музыка пазначаецца яшчэ ў якасцях скрыпача, настаўніка, крытыка і рэцэнзента. Рэсурс «Джувіш Біавысток» піша, што ён ураджэнец Варшавы 1889 году, сын Ізыдара і Салямеі Разаліі. Як і папярэдні калега, пан Максіміліян скончыў музычны інстытут у Варшаве, затым навучаўся ў кансерваторыі ў Ліпску, меў варштаты ў Парыжы. Ад 1914 году Цэнтнершвер выкладаў спевы ў варшаўскіх гімназіях, склаўшы дзеля гэтага ўласны падручнік. Аўтарскія кампазіцыі таксама вызначаліся вакальным складнікам. Паралельна пан стаў запатрабаваным музычным аглядальнікам. Ягоныя рэцэнзіі друкаваліся ў газеце «Наш Пшеглянд» і часопісе «Наш Кур'ер», ды ў нямецкім «Иллюстрейте Воха». Кампазітар займаўся стварэннем многіх музычных габрэйскіх суполак, падтрымліваў міжнароднае таварыства сучаснай музыкі, якое, нагадаю вам, мела польскую секцыю. Твораў Цэнтнершвера мы ў распараджэнні, на жаль, не маем, таму пара фрагментаў са скрыпічнага канцэрту Рубена Берлінсона. Пра аўтарытэтны статус Максіміліяна Цэнтнершвера у другой Рэчы Паспалітай сведчыць той факт, што прэзідэнт краіны Ігнацый Масціцкі запрасіў яго да ўдзелу ў грамадскім камітэце, які рыхтаваў юбілей варшаўскай філармоніі. Жонкай кампазітара стала мастачка Станіслава, паслядоўніца кубізму ды постімпрэсіянізму, Ван Гога ў прыватнасці. Яна таксама вучылася ў Парыжы, брала ўдзел у салёне незалежных, падарожнічала, як гэта было модна сярод мастакоў па поўдні Еўропы, ладзіла індывідуальныя выставы, але ў саюз мастакоў заходняй Беларусі Станіславу Цэнтнершвер не прынялі, хаця тая падавала заяўку. Так, разам з жонкай і дачкой 50-гадовы пан Максіміліян і эвакуяваўся ў Беласток, дзе яны ўсе загінулі ў 1943 годзе падчас адной з апошніх зачыстак гета. У 290-м нумары газеты «Вольная праца» за 18 снежня 1940 году змешчаная рэцэнзія на дэкаду савецкай музыкі ў Беластоку. Беларускамоўны тэкст падпісаны М. Цэнт. То бок падобна, што мы можам ацаніць даволі жывапісны стыль Максіміліяна Цэнтнершвера як крытыка. Прыкладна палова тэксту адводзіцца калегу-кампазітару. Столаў
Па-першае, добра адукаваны музыкант. Ён ведае тэхніку аркестра і асобных інструментаў і ўмее скарыстаць іх з густам і мастацкім вынаходніцтвам. Яго інструментальная палітра маляўнічая і празрыстая. У ёй няма мутных плям і непатрэбных згусткаў. Рытміка непасрэдная і разнастайная, а тэмы добра арганізаваныя. Рэцэнзэнт заўважае, што Столаў падчас дэкады выступаў як дырыгент, як скрыпач, называе яго добрым выканаўцам і сваіх, і чужых твораў. Акром дыфірамбаў, М-цэнт дае канструктыўны разбор. У неаднолькавай ступені сказваецца ў Столава пачуццё формы. Яна унушальна. У сімфанічнай паэме лёгкая і празрыстая, у увертуры своеасаблівая, як і павінна быць у яўрэйскай рапсодыі, але недастаткова распрацавана у сэнсе манументальнасці у першай частцы скрыпічнага канцэрту. Дарэчы, да жанру скрыпічнага канцэрту Столаў звярнуўся першым у беларускай акадэмічнай музыцы. У наступнай частцы бягучага выпуску пазнаёмімся бліжэй, наколькі мажліва, і з гэтым аўтарам. А пакуль яшчэ адзін твор Генрыка Яблоньскага з вакалам Мячыслава Фога. Nad bezbraną Wisłą, pełną ciepłych gwiazd. O księżycu, który okiem błysnął, jakby chciał przyjaźnie pozdrowić nas. Na pamiątkę podaruj mi piosenki Twe, weź ze sobą mej rzeki chrzest. Nie zapomnij o sierpniowej nocy, gdy tłumaczem było niejedno z serc. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Віленчук Гнат Столаў, галосная «і» на пачатак імя дадалася пазней, стаў прафесійным скрыпачом яшчэ да вайны, некаторы час вучыўся ў Варшаўскай кансерваторыі па клясе кампазіцыі у самога Караля Шыманоўскага. Гады жыцця кампазітара невядомыя, але можна меркаваць, што ён быў не настолькі малады, каб працягваць адукацыю беларускай кансерваторыі. У Менску 1939 кампазітар перабраўся ўжо з цэлым шэрагам уласных твораў, зазначае музыказнаўца Александр Яканюк. І ў лістападзе таго ж году савецкая Беларуссія паведамляла: на днях у Саюзе савецкіх кампазітараў БССР былі заслуханыя творы прыбыўшага з заходняй Беларусі кампазітара І.Ц. Столава. Аўтар выканаў на скрыпцы скрыпічную сюіту ў суправаджэнні фартэпіяна, сімфаніету і гумарэску для скрыпкі з фартэпіяна. Рэпертуарная камісія рэкамендавала аргкамітэту Саюзу прыняць кампазітара Столава ў сябры Саюзу кампазітараў. На жаль, ніводнага аўдыёзапісу, ніводнай партытуры Столава у нашым распараджэнні нямашака. І нават ягоны лёс пасля 41-го году не высветлены. Праілюструем яшчэ колькі знойдзеных фактаў урыўкамі з твораў Мечыслава Вайнберга таго ж перыяду.
3 снежня 39 году газета «Лім» акурат згадала Гната Столава разам з Мечыславам Вайнбергам у шэрагу артыстаў заходніх абласцей БССР. Аўтар нататкі, спадар Дэмбо, назваў Столава выключнай з'явай па сваёй рознабаковасці. Цытую згодна з правапісам арыгіналу. Столаў, кампазітар, піяніст і скрыпач, які выступаў на канцэрце ў якасці скрыпача і аўтара сваіх твораў, вялікае свежае яркае творчае дараванне Столава, яго кампазітарскае майстэрства, уладанне фарбамі, тэмбрамі, цікавая гарманічная мова, вытокі якіх трэба шукаць у творчасці кампазітараў Дэбюсі, Равеля, Пракоф'ева, Шаманоўскага і Скотта, а таксама бездакорнае веданне інструментаў робіць яго адным з цікавейшых, падаючых вялікія надзеі кампазітараў. Кракатук. Зацемак пра творчасць беларускіх кампазітараў Мікалая Аладава. Апошнім часам у сям'ю беларускіх кампазітараў увайшоў здольны малады кампазітар Гнат Столаў, эмігрант з Вільні. Ва ўмовах панскай Польшчы яму не давялося пачуць з эстрады ніводнага свайго буйнога твору. За кароткі час мінулы з дня яго прыезду ў Менск ім напісаная паэма для аркестры, увертура і некалькі дробных п'есаў, ужо выкананых па радыё. У гэтых творах яшчэ адчуваецца дзе-нідзе захапленне знешнімі фармальнымі момантамі коштам зместу. Заўважны некаторы ўплыў заходняга джазу. У наступным 40-м годзе Гнат Столаў далучыўся да квартэту з 3 дацэнтамі беларускай кансерваторыі, дырыгаваў сімфанічнай аркестрай у доме Чырвонай арміі ў Беластоку. У праграмцы творы самога дырыгента суседнічалі з Манюшкам ды Лістам. Напрыканцы таго ж году Столаў паўдзельнічаў у 4-й дэкадзе савецкай музыкі ў Менску з сімфанічнай паэмай і скрыпічным канцэртам. Аднакурсніца Вайнберга, Сіма Несневіч, відавочна чула той канцэрт яшчэ да публічнай прэм'еры, ейнае ўражанне. Свежасць меладычнай і гарманічнай мовы, метрарытмічнага рысунку, нарэшце выдатнае пераўтварэнне беларускай народнай песні калыханкі. Усё гэта патрабуе спецыяльнага і грунтоўнага аналізу. Кракатук. Аглядальнік Ліму Браніслаў Смольскі, між іншым бацька кампазітара Дмітрыя Смольскага, заўважыў, што ў сваім скрыпічным канцэрце аўтар пераадольвае ўплывы заходняга джазу і моцна становіцца на шлях засваення прынцыпаў савецкага мастацтва. Тым не менш, пазбавіўшыся ад джазавых уплываў, Гнат Столаў апынуўся в адной газетнай публікацыі з джаз-аркестрай Белдзяж эстрады, літаратуры мастацтва за снежань 40-го году. Полонскім напісана жанравая песенька для джаза Гольды Петерсбургскага і жанравай спявачкі Сергеевай. Кампазітар Столаў напісаў монтаж-фантазію на беларускія тэмы. Кампазітары Гольд Петерсбургскі і Ландау сістэматычна працуюць для джазу беларускай дзяржаўнай эстрады. Тэма акурат Петерсбургскага з вакалам Адама Астана. Bez śladu Twa wielka miłość minie i zostanę sam pewnego dnia. Tęsknotę utopię w mocnym winie. Wokół mym zabłyśnie żalu łza i powiem sobie, trudno już
już się stało? Czy dziś, czy jutro to się stać musiało? Bez śladu Twa miłość się rozpłynie, jak rozpływa się wieczorna mgła. Bez śladu Twa miłość się rozpłynie, jak rozpływa się wieczorna mgła. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Саюз кампазітараў заходніх абласцей. Хто ж яшчэ, акром ужо пералічаных, мог уваходзіць у творчую суполку, створаную ў Беластоку пры першых саветах? Тагачасны супрацоўнік беластоцкай друкарні Рафаэль Райзнер у сваіх мемуарах «Невымоўныя лёсы» адзначае, што ў 1940 годзе культурніцкае жыццё ў горадзе было на высокім узроўні. І як прыклад таму называе арганізацыю мужчынскага хору на чале з Мойше Шнеурам, сынам краўца Самуіла. У гісторыі габрэйскай музыкі міжваеннай Польшчы Шнеур застаўся як кампазітар, дырыгент і педагог. Сапраўдна яго прозвішча крыху адрознівалася – Шнеер. Нарадзіўся ён у Херсоне, даты называюцца розныя, ці то ў 1878, ці то ў 85 годзе. Вучыўся ў музычнай школе ў Адэсе, затым у музычным інстытуце ў Варшаве. У 1902 атрымаў дыплом вайсковага капельмайстра. У Варшаве Мойша сабраў габрэйскі народны хор на 150 асобаў, які выступаў, між іншым, і ў мясцовай філармоніі, ды праіснаваў 26 год. Аснову выступаў складалі народныя габрэйскія спевы, але меўся таксама і сусветны рэпертуар у выглядзе кантатаў ды араторыяў. Акром хору, Шнеур выкладаў музыку ў школах ды гімназіях, кіраваў і іншымі вакальнымі фармацыямі. Дзеля ілюстрацыі габрэйскі вакальны квартэт з Менску, запіс 1936 году. Паводле інфармацыі з вольнай працы, Шнеера лічылі ў Варшаве фанатыкам, некаторыя проста вар'ятам. Справа ў тым, што створаны ім хор існаваў амаль выключна на асабістыя сродкі свайго кіраўніка. На працягу многіх год Шнееру не заставалася грошай нават на тое, каб наняць сабе якую-небудзь кватэру. Спаў ён тады на лаўцы ў памяшканні хору. Былі выпадкі, калі Майсей Самуілавіч сам пераносіў для рэпетыцыяў фізгармонію з суседняй школы. У Варшаве Шнеур зарабляў лекцыямі пра музыку. Газета сцвярджае, што польскія ўлады неаднаразова разганялі хор, а ў ягоным памяшканні часта ладзілі вобшукі.
Кракатук. Па выбуху вайны Мойша Шнеур стаў кіраваць хорам у Беластоцкім абласным доме народнай творчасці, дзе раней размяшчаўся дансінг. Яго новы хор пачаткова налічваў 80 чалавек, набраных з колаў рабочых і служачых. Хормайстер развучваў з калектывам песню аб Сталіне, Хачатурана і заключны хор з оперы «Кветка шчасця» Туранкова. У рэпертуары меўся і фольк, беларускія ды габрэйскія спевы. У лютым 40-го хор у складзе, як сцвярджала прынамсі прэса, ізноў на 150 галасоў. Даў радыёканцэрт, які транслявалі баранавіцкая ды менская станцыі. Выступ чаргаваўся са струннай аркестрай таварыша Гаса і дэкламацыямі пра чырвоную армію на ідыш у выкананні навучэнца вечаровай школы таварыша Альтервейна. У сакавіку таго ж году на абласной алімпіядзе мастацкай самадзейнасці хор Шнеура заняў першае месца і пачаў рыхтаваць кракавяк манюшкі ды гімн кастрычніку на музыку свайго кіраўніка. Вядома, што Шнеур таксама пісаў музыку на словы ідыскіх паэтаў, выступаў у Менску ды Маскве. У выніку эвакуацыі ў 41-м хормайстер трапіў ва узбекскі Андыжан, дзе і памёр у наступным годзе. Ich hab dir Posse eingelegt in dir. Ich hab dir gar nicht so getan, Feier Leben mein. Ich hab dir Posse eingelegt in dir. Ich bin mit die Quelle Soldat, Feier Leben mein. Will doch sein, die Erfahrung werden. Na rois van een gegeven, meer zo schenken en voeda wat een reven bewegen. Oei wel chef meer schenken en na rois van een gegeven, meer zo schenken en voeda wat een reven. Беластоцкі абласны дом народнай творчасці, дзе рэпетаваў хор Шнеура, заняўся выяўленнем маладых самадзейных кампазітараў, каб пасля выправіць іх на курсы творчай дапамогі для аўтараў-пачаткоўцаў пры Саюзе кампазітараў БССР. Сярод дасланых у дом твораў адзначылі вальс «Жыццё лётчыка», які склаў 16-гадовы сын чыгуначніка Юры Прылуцкі. Кракатук. Яшчэ адным хорам у Беластоку фабрычным кіраваў Іцхак Закс, альбо Сакс. Даволі джазавы варыянт прозвішча. Педагог, кампазітар, вакаліст і дырыгент сам паходзіў з Радамску, што ў Лодзькім ваяводстве. Год народзінаў 1887. Яго бацька Шлёма служыў кантарам і даў сыну першыя урокі. Іцхак стаў выкладчыкам музыкі ў Радамскай гімназіі, стварыў музычную секцыю, хор, ладзіў імпрэзы. Пад канец Першай сусветнай вайны Закс з калегамі здолеў выкупіць музычныя інструменты ў аўстрыйскіх жаўнераў і сабраў аркестру. Наперадзе яшчэ пара мелодыяў ад Ежы Пецерсбургскага.
Чэньстахове, што непадалёк ад Радамску, Ицхак Закс стаў дырэктарам хору вялікай гміннай сінагогі ў складзе 120 асобаў. Адначасова працягваў выкладаць, а пасля сам навучаўся ў варшаўскай кансерваторыі. У Лодзі сабраў хор «Хазомір» пры мясцовым жыдоўскім таварыстве музычна-літарацкім. Апрацоўваў для яго народныя ды аўтарскія спевы. У 39-м хор прыняў удзел у перакладзенай на ідыш оперы Джузеппе Верді «Травіята». Кракатук. Эвакуяваўшыся ў Беласток, пан Закс не толькі сабраў новы хор з рабочых фабрыкі, але і як шнеўр супрацоўнічаў з мясцовай радыёстанцыяй. Аднак музыка падзяліў лёс тых калегаў, хто вырашыў вярнуцца з савецкай тэрыторыі ва акупаваную гітлераўцамі Варшаву, дзе заставаліся сваякі. Неўзабаве ў мясцовым гета ён зладзіў 2 хоры, дарослы і дзіцячы міжшкольны, а загінуў Ицхак Закс у 42-м годзе ў лягеры ў Трэблінцы. Лютага 1940 году СБ напісала пра кампазітара Геллера з Беластоку, які прызнаўся, што за гэтыя 5 месяцаў ён адчувае сябе новым чалавекам. Раней у яго не клеілася песня, уся энергія сыходзіла на тое, каб здабыць сродкі для жыцця. А зараз кампазітар перажывае стан творчага ўздыму і да дня выбараў рыхтуе новую песню «Трыумф вызваленага народу». Які менавіта з Геллераў маецца на ўвазе, таксама загадка. Дакладна вядома, што ў 1939 годзе ў Беласток з Варшавы перабраўся Бэнем альбо Веньямін Геллер. Рэвалюцыйны паэта, як пра яго выказваўся Міхась Лынькоў. Ён меў некалькі выдадзеных зборнікаў вершаў на ідыш, стаў сябрам Саюзу савецкіх пісьменнікаў БССР, але музыкі быццам бы не пісаў. Камуністам гэты Геллер вызначыў сябе яшчэ ў 20-х, жыў у Брусэлі ды Парыжы. У Беларусі ж стаў працаваць у ідыскіх газетах ды часопісах, пасля эвакуацыі вярнуўся на радзіму, а затым і на прарадзіму у Ізраіль, пакаяўшыся ў сваім камуністычным мінулым. Кракатук. У беларускай музыцы меўся кампазітар Якаў Геллер, але інфармацыі пра яго зусім мала. А ў міжваенным польскім джазе адзначыўся Леон Геллер. Ён не толькі кампанаваў музыку для тэатраў рэвю, але быў мультыінструменталістам: скрыпка, сакс, перкусія. Супрацоўнічаў з піянерам польскага і беларускага джазу Зыгмунтам Карасінскім, а таксама канцэртаваў з бэндам Эдзі Рознера па Францыі. Як вынікае з біяграмы, па выбуху вайны знаходзіўся на тэрыторыі Малапольскі ўсходняй і далучыўся да аркестры Генрыка Варса, што паўставала ў Львове. Канцэртаваў з ёй па СССР. І выключна, што па аналогіі з некаторымі іншымі разгледжанымі намі персанажамі, маршрут пана Леона уключаў беластоцка-львоўскі зыгзаг, так бы мовіць. Леон Геллер пасля далучыўся да арміі Андерса і па заканчэнні вайны з'ехаў да скону год у Лас-Анджелес. Запіс 1941 году. Гершвін у апрацоўцы Варса. Львоўскі тэа-джаз. Ён і кантрабас.
Пашукаем кампазітараў і ў іншых гарадах заходніх абласцей. 15 снежня 1939 году Савецкая Беларуссія праінфармавала: «Вялейка, у аддзеле мастацтва абласнога часовага ўпраўлення толькі за апошнія дні зарэгістравана да паўсотні беспрацоўных артыстаў, музыкаў, мастакоў і скульптараў. Абласны аддзел уладкоўвае іх на працу. 13 найбольш таленавітых музыкаў і артыстаў накіраваныя ў Менск для працы ў тэатры оперы і балету і ў дзяржаўнай філармоніі. З дапамогай аддзела мастацтваў кампазітар-дырыгент таварыш Баган арганізаваў у горадзе аркестровы-вакальны ансамбль. Ансамбль з поспехам выступіў перад вялейскім гледачом, выканаўшы песню пра Сталіна, творы Бетховена, Шуберта, Моцарта, беларускія ды украінскія песні. Абласное ўпраўленне мастацтваў паслала блога беспрацоўнага кампазітара-педагога В. Шпіцера арганізатарам і педагогам Маладэчанскай музычнай школы. Кракатук. Пад першым з названых у публікацыі відавочна маецца на ўвазе Бэр Баган, зямляк Гната Столава і Льва Бельёвіча, ураджэнец Вільні. Вядома, што ягоны бацька быў габрэйскім пісьменнікам, Бэр вучыўся ў віленскага кантара Абрахама Мойше Бернштейна, ды ў мясцовай кансерваторыі, а пасля ў варшаўскай, дзе стаў кіраваць камернай аркестрай. Цягам 35-39 гадоў ягонымі настаўнікамі былі Казіміш Сікорскі, кампазіцыя, ды Валерыян Бердзяеў, дырыгентура. У першага, калі памятаеце, вучыліся таксама Бельёвіч, Вагнер і Берлінсон, а ў другога Шаевіч, Месінг, з ягонай аркестрай граў Вайнберг. Адмысловымі імпрэзамі ды лекцыямі Бэр Баган прапагандаваў габрэйскую музыку, склаў квартэт для духавых інструментаў «Юдаіка». Далейшы ягоны лёс і год скону невядомыя. Магчыма, з пачаткам вайны ён перайшоў савецкую мяжу і дабраўся да Вялейкі, дзе працягнуў працу, мяркуючы па газетнай нотацыі. А вось пра ягонага калегу Шпіцера я ўвогуле ніякіх дадзеных не знайшоў. Адметную песню іншага аўтара Шлехтера дырыгуе Варс і спявае Астон. 1933 год. W małym żydowskim zaułku dziś gwar, dużo ludzi radość, lamp naftowych żar. Handlarzowi z Łodzi syn się dziś urodził, właśnie dostał piękne imię Sról. Ojciec radości aż łzy w oczach ma, bawcie się, radujcie, lecz już cicho sza. Srulek oczko zmrużył, bal go pewnie znużył, śpi kochany, nie znaj co to ból. Syneczku drogi, Srulku mój, nad tobą czuwa ojciec twój. Do ciebie nie ma żalu, szczęścia twego raz. Dopóki starczy sił, ty w szczęściu będziesz żył i wielkim kiedyś ujrzy ciebie świat. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. У чацвёртай частцы праграмы лаканічна пералічым яшчэ некаторых кампазітараў з заходняй Беларусі, пра якіх не пісалі газеты, ды ў дасяжных архіўных дакументах іхнія імёны не сустракаюцца. Да прыкладу, з прыходам саветаў у Беластоку быў арыштаваны НКВД кампазітар і харавы дырыгент Кастусь Кіслы. 2 гады ён правёў у беластоцкай турме на вуліцы Каперніка 21. Прычым у той жа час у той жа турме падчас допытаў быў закатаваны Макар Краўцоў, суаўтар гімну БНР «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Падчас нямецкай акупацыі Беластоку Кастусь Кіслы стварыў ансамбль беларускай песні і танцу. Амаль увесь пасляваенны перыяд жыцця Кіслага прайшоў у эміграцыі. Ян Тарасевіч са з'яўленнем Чырвонай арміі пакінуў свой маёнтак Шындель пад Саколкай і з'ехаў на 3 гады ў Латвію. Пасля вайны жыў у Беластоку. Кампазітар раней быў прыдворным піяністам у цара Мікалая II. Ён жа першым паклаў на музыку вершы Максіма Богдановича і складаў творы для фартэпіяна сола. Да прыкладу, «Ноктюрн».
Ваўкавыску на пачатку другой сусветнай выкладаў музыку Эдуард Гойлік. Пасля службы ў арміі Андерса стаў дырыгентам вайсковай аркестры ў Італіі, працаваў у розных гарадах Польшчы, але апошні дзесятак правёў у Беластоку. У кансерваторыі ў Катавіцах перад самай вайной вучыўся на капельмайстра Канстантін Паплаўскі. Пасля вайны ён давучваўся ў беларускай кансерваторыі ды заснаваў разам з Геннадзем Цітовічым дзяржаўны акадэмічны народны хор Беларусі. Паплаўскі – бацька Ядвігі Паплаўскай з Верасоў і Чэслава Паплаўскага з песняроў. Згаданы Геннадзь Цітовіч у Віленскай гімназіі граў у аркестры на альтовым сакс-горне. У 39-м скончыў Віленскую кансерваторыю. Пры першых саветах стаў рэдактарам абласнога радыё ў Баранавічах ды стварыў хор у вёсцы Вялікае Падлессе. Кракатук. У Вільні перажыў вайну карэнны жыхар гораду Канстантін Галкоўскі, працаваў у мясцовай беларускай гімназіі. Ён першым паклаў вершы заходнебеларускіх паэтаў на музыку. У Літуве залічаны ў пляяду лепшых нацыянальных кампазітараў. Пасля нелегальнага пераходу праз заходні Буг НКВД арыштаваў 23гадовага кампазітара-уцекача з Варшавы Метека Фішмана. Даўшы імя Макс, яго накіравалі ў канцлягер у Акцюбінск. Музыка пад дулам вінтоўкі таскаў руду ў ваганетцы. Паводле звестак парталу ava.md Фішмана вызвалілі толькі напрыканцы 1944 году. Ягоныя варыяцыі для фартэпіяна грае Людміла Ваверка. Запіс 50-х гадоў. Спынімся на Фішмане. Ягоны бацька Шахно Байнуша Фішман да вайны быў старастам варшаўскай сінагогі, прадпрымальнікам і мэцэнатам. Уся сям'я, якая засталася ў Варшаве падчас вайны, загінула. Кракатук. Варта зазначыць, што ў варшаўскай кансерваторыі фартэпіяна Метеку Фішману выкладаў Юзеф Турчынскі, той жа педагог, што і ў Вайнберга. Там жа Фішман пасябраваўся з Генрыкам Вагнерам. Той згадваў Макса як бліскучага піяніста, лідара любой кампаніі, фантазёра, завадатара, спартоўца, гумарыста, выдатнага апавядальніка. Ён быў сапраўдным музыкам і кампазітарам. Метек сам быў як музыка. У міжваенным часе Фішман канцэртаваў па Польшчы, акампанаваў ужо знаёмым нам Вольфу Месінгу, Іде Камінскай і Лёле Фольман. А пасля вайны, як сцвярджаў Вагнер, яны з Фішманам ізноў вучыліся разам у беларускай кансерваторыі, пісалі музыку ды выступалі з канцэртамі. Паміж канцлягерам і Менскам Макс Фішман яшчэ паспеў павучыцца ў Саратаўскай кансерваторыі. Недастатковае валоданне расійскай мовай даводзіла Фішмана да рызыкоўных сітуацыяў, калі, напрыклад, на іспытах па палітэканоміі ён распавядаў экзаменатару. Галоўны эканаміста Карл Маркс у сваёй працы «Капітал» напісаў: А з Менску ў 1952 годзе Макса выправілі ў малдоўскую кансерваторыю. Але ўжо не вучыцца, а выкладаць. Нагадаю, паралель, што з Кішынёва паходзілі бацькі Вайнберга. Фішман жа правёў тут астатні амаль 30 год свайго жыцця. У ягоным доме збіралася творчая інтэлігенцыя, дзе ён сярод іншага распавядаў пра заходніх кампазітараў, якія змоўчваліся ў Савецкім Саюзе. Масу напісаных за гэты час рознажанравых твораў Фішмана выконвалі лепшыя музыкі Малдовы.
але творчы саюз яго не прымаў, і толькі невялікая частка ягоных твораў засталася ў фондах малдоўскага радыё. Кракатук. Нарэшце, здаецца, мы пералічылі усіх мажлівых кампазітараў, якія меліся альбо на розны тэрмін затрымаліся ў заходняй Беларусі на самым пачатку Другой сусветнай вайны. Як выявілася, частка з іх мела дачыненне да джазу, частка магла мець, але не пакінула па-за сабой ніякіх сведчанняў. Хіба яшчэ можна згадаць Джаз-аркестру пад кіраўніцтвам таварыша Каса. так калектыў прадстаўляла газета «Вольная праца» напрыканцы 40-го году, але ці пісаў той Кас штосьці ўласнае, вялікая таямніца. Таму пад фінал партнерка Метека Вайнберга па фільме «Фрэдек у шчаслівым свят» Лёда Халяма заспявае сімвалічнае ў нашым кантэксце папуры 1934 году «Экспрэс Варшава, Уладзівасток». Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Hej, ten pociąg mnie jak szala, jeden przedział 10 dni. Przecięta rozjasada, poza okien miga mi. A w przedziale towarzysze chórem mi śpiewają wciąż. Tak parowóz ciężko dyszy i wagonów pełznie wąż. Sąsiad Piotr na imię ma i na balalajce gra. O miłości mówi mi, jak to w drodze pięknie brzmi. Kołyszy wagon do snu wrogiego, z towarzyszami godziny biegą. I wszędzie kwitnie idea czysta dla cudzoziemki od intrysta. I wszędzie kwitnie idea czysta dla cudzoziemki od intrysta. Sąsiad próbował mnie i agitował mnie, prasą częstował mnie i mówił tak: ty zostań z nami tu, bolszewikami tu, choć źle czasami tu, ja wolny ptak. Lecz oto Moskwa, gwar i ruch, mój drugi sąsiad młody zuch, żegnając się drzytany stremy, szczęśliwej płci życzy mi. Napiszę coś za kilka dni i daję białe chryzantemy. A pociąg nie dalej, słońce mrok, czerwone plakaty wodają co krok, a wszystko zagląda pary i glin. To Rosja jest! Jaką? Chcę mieć inturyst. Stop! Już granica kraju, żegnaj, żegnaj bolszewicki raju. Raz, dwa, rewizja celna, do bufetu idę jeść. Jakiś gościu bił się jak klon, Kamaryński gra na harmonijce, chociaż już mocno w głowie mam, lecz przysiudy idzie, że aż ha! Hej, ten pociąg nie jak szada, jeden przedział 10 dni. Przecięta Rosja sama